Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з апавяданнем Лідзіі Арабеі «Новы сшытак». Твор вывучаецца на уроках літаратурнага чытання ў 3 класе. Лідзія Арабея «Новы сшытак». Косцік вельмі любіў пачынаць новы сшытак. І першыя старонкі пісаў заўсёды вельмі акуратна, старанна. Літары выходзілі роўныя і прыгожыя. Але чым далей пісалася ў сшытку, тым бруднейшыя выходзілі старонкі, крывейшыя літары. І як перавальвала за палавіну, тут ужо невядома, што рабілася. Літары пачыналі нібыта скакаць, то вылазіць зверху за лінейку, то сягаць пад яе. Рабіліся нібы гарбатыя. Косціку і самому брыдка было глядзець на сапсаваны сшытак. І ён, не дапісаўшы яго да канца, кідаў і браў новы. Але з новым сшыткам выходзіла тое самае. Зноў мазаніна, крывыя літары, і зноў прыходзілася браць новы. Аднойчы тата спыніўся каля стала, за якім рабіў урокі Косцік. Узяў у рукі адкінуты сшытак. «Бачу, сынок, не цэніш ты людской работы», – сказаў ён. «Якая работа?» – запярэчыў сын. «Колькі там той сшытак каштуе?» «Колькі каштуе?» – паківаў з дакорам галавою тата. «А ці ведаеш ты, колькі трэба працы, каб такі сшытак зрабіць?» «Падумаеш», – сказаў Косцік, – «некалькі лістоў сашчапіць». «А як тыя лісткі робяцца, ты ведаеш?» «З паперы». «Так, з паперы. А папера з чаго?» Косцік маўчаў. «Папера з дрэва робіцца», – пачаў тлумачыць тата. «Значыць, каб сшытак зрабіць, трэба дрэва спілаваць, а каб дрэва спілаваць, бензапіла патрэбна, а пілу з металу робяць. А каб метал атрымаць, трэба спачатку руду знайсці, потым вывезці яе з шахтаў на машынах, на цягніках. А машыны ды цягнікі таксама зрабіць трэба. Так што на твой сшытак сотні людзей працуюць, а можа і тысячы. Геолагі руду шукаюць, сталявары метал выплаўляюць, рабочыя машыны робяць, машыністы ды шафёры водзяць цягнікі, самазвалы. А для той пілы, для самазвала яшчэ і бензін патрэбен, значыць, і нафту трэба з зямлі здабыць». Косцік слухаў тату і дзівіўся. Ён ніколі не думаў, што звычайны сшытак робіць так шмат людзей. «А тое дрэва, – гаварыў тата, – яно расло, можа, 100 гадоў, а яго спілаваць трэба, завесці на фабрыку, каб паперу на твой сшытак зрабіць. У клетачку ці ў лінейку, а ты дапішаш сшытак да палавіны і выкідаеш. І новы пачынаеш». «Цікава», – падумаў Косцік. «Калі на звычайны сшытак працуе 1000 чалавек, то як жа на ўсё астатняе?» І ён спытаў: «А штаны мае таксама многа людзей рабіла?» «Таксама, сынок», – адказаў тата. «Спачатку трэба было лён пасеяць, ды даглядаць яго, каб вырас. Потым на станках ніткі сукаць, фарбаваць іх, з тых нітак тканіну ткаць, потым на машынах з тканіны штаны шыць. А станкі ды машыны зноў жа з металу робяць, а метал з руды. Усюды праца чалавечая. Каб не яна, нічога не меў бы ты, а жыў, як першабытны чалавек, у пячоры». Косцік агледзеў свой стол.
На ім ляжалі кніжкі, сшыткі, каляровыя алоўкі, ручка, лінейка. Ён узяў у рукі лінейку і раптам уявіў, колькі людзей рабіла гэтую няхітрую прыладу. Асцярожна паклаў лінейку на стол, падсунуў да сябе недапісаны сшытак і даў цвёрдае слова, пакуль гэтага не дапіша, новага не пачне. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і дачыталі мы апавяданне Лідзіі Арабей «Новы сшытак». Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу.